Біблія, книга Буття, розділ 23. Життя Сариного було 127 годов. Ось годи життя Сариного. І померла Сара у Киріят-Арбі, що сьогодні Хеврон, у землі Ханаанській. І прийшов Авраам голосить по Сари і оплакувати її. І отошел Авраам от померлой своей и казал сынам Хетовым, и сказал: «Я у вас приходень и поселенец, дайте мне во властность место под могилу помеж вами, ко мне померлую мою поховать от очей моих». Сыны Хета отказывали Аврааму и сказали ему: «Послухай нас, сподару наш, ты князь Божий серед нас, у найлепшим з наших поховальных месцев поховай померлую твою. Ніхто з нас не адмовіць табе пахавальнага месца, дзеля пахавання памерлай тваёй». Авраам устаў і пакланіўся люду зямлі той, сынам Хетавым, і сказаў: «Калі вы згодныя, каб я пахаваў памерлую маю, дык паслухайце мяне, папрасіце за мяне Эфрона сына Цахаравага, каб ён аддаў мне пячору Махпелу, якая ў яго на канцы поля ягонага, каб за дастатковую цану аддаць яе мне сярод вас, во власность дзеля пахавання». А Эфрон сидзеў сярод сыноў Хетавых, і адказваў Эфрон хетыянін Абрагаму у вушы сыноў Хета, усіх, хто ўваходзіў у браму горада ягонага, і сказаў: «Не, спадару мой, паслухай мяне, я даю табе поле і пячору, якая на ім, даю табе, перад вачыма сыноў народу майго табе яе. Пахавай памерлую тваю». Абрагам пакланіўся перад людзьмі зямлі той і казаў Эфрону ў вушы люду зямлі той і сказаў: «Калі паслухаешся, я даю табе за поле срэбра, возьмі у мяне, і я пахаваю там памерлую маю». Эфрон адказаў Абрагаму і сказаў яму: «Спадару мой, паслухай мяне, зямля каштуе 400 сікляў срэбра, мне і табе што гэта? Пахавай памерлую тваю». Абрагам выслухаў Эфрона, і наважыў Абрагам Эфрону срэбра, колькі ён абвясціў у вушы сынам Хетавым, 400 сікляў срэбра, якое ходзіць у купцоў. І сталася поле Эфронавае, якое каля Махпелы, насупраць Мамрэ, поле і пячора, якая на ім, і ўсе дрэвы на полі ва ўсіх межах яго навакол, валоданнем Абрагамавым перад вачыма сыноў Хета, усіх, хто ўваходзіць у браму горада ягонага. Пасля гэтага Абрагам пахаваў Сару, жонку сваю, у пячоры на полі ў Махпеле, насупраць Мамрэ, што сёння Хеврон у зямлі Ханаанскай. Так дасталіся Абрагаму ад сыноў Хетавых поле і пячора, якая на ім, ва ўласнасць пад пахаванне.